за свята сёння? Дзень волі. А што гэта за свята такое? Ну, калі Беларусь вызвалілася ад іншых краін і стала одной краінай свабоднай. Размори, торви мори, прагнеш свободи, то бяры. Морковка рухне і пахавае свет стары. Мы сёння гародні як бы перахапілі ініцыятыву, ну хутчэй не ініцыятыву, а эстафету мінулага году ў Менску, і сёння павінна тут адбыцца свята, вось і ўсё. Што неважна дзе, сталіца, не сталіца, але свята адбываецца. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, Святкаваць дзень волі трэба ў кожным доме, ў кожным горадзе, ў кожнай вёске. Таму чым больш такіх святкаванняў будзе па ўсёй Беларусі, тым лепш. Дарэмныя чаканні, не веру табе, малюй сабе зоркі на бруднай вадзе. Сустракайце гурт «Дзецюкі». Беларусь!